У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў чацвярга 9 траўня. У студыі працуе Александр Баразенко. Вітаю. У дзень перамогі над нацызмам у другой сусветнай вайне, які ў Беларусі, Расіі і шэрагу іншых краінаў азначаецца 9 траўня, у Маскве на Краснай плошчы традыцыйна адбыўся парад. Сёлета шэсце прайшло пры нетыповым снежным надвор'і і з невялікаю колькасцю замежных гасцей высокага рангу. На парад да Пуціна прыляцелі толькі лідары Казахстану, Кыргызстану, Таджикістану, Узбекістану, Туркменістану, Лаосу, Кубы і Гвінеі-Бісау. Ну і Александр Лукашенко разам з белым шпіцам-умкам. У сваім выступе расійскі прэзідэнт традыцыйна вінавачваў Захад у апраўданні нацызму, а ўдзельнікаў агрэсіі супраць Украіны называў героямі. Парад аказаўся такім жа сціплым, як і ў папярэднім годзе. На ім паказалі толькі 61 адзінку вайсковай тэхнікі. Пры гэтым з гусенічных машынаў расійскія ўлады прэзентавалі толькі 80-гадовы танк Т-34. Як і летась, не паказалі на парадзе і артылерыі. Пасля ўдзелу ва ўрачыстасцях Пуцін і Лукашенко выйшлі да прэсы, дзе анансавалі сумесныя вучэнні для ўжывання нестратэгічнай ядравай зброі. Са словаў Пуціна, беларускае войска далучыцца да трэнаванняў на другім этапе. Маўляў, пра магчымасць паўдзельнічаць прасіў сам Лукашенко. Соответствующие указания Министерством обороны и генеральным штабам наших армий дано. Они начали совместную подготовку. Первый этап мы провели, можно сказать, порознь, но нам было принято вчера решение, чтобы мы синхронизировались и проводили второй и третий этап вместе. Владимир Ильич правильно подчеркнул, это не первый раз. У нас это третья тренировка. Ну, в России, наверное, десятки были. Поэтому мы синхронизируем. И генеральные штабы уже, как мне рассказал министр обороны России, они приступили к исполнению этих поручений. Вчера Герасимов доложил. Да. У дзень 9 траўня абраная прэзідэнтка Святлана Ціхановская звярнулася да беларускага народу. Яна зазначыла, што гэтая дата ёсць не толькі святам Дня перамогі, а яшчэ днём памяці. Памяці пра тое, да чаго можа прывесці беспакаранасць і неабмежаванасць улады дыктатараў. Вайна, якую развязала Расія супраць Украіны, паказвае, што не ўсе вынеслі ўрок з падзеяў 80-гадовай даўніны. І зноў адзін тыран вырашыў, што мае права паняволіць іншых. І зноў забіваюць нявінных людзей. І зноў наша краіна апынулася пад уладай тыраніі. І наш народ спрабуюць уцягнуць у гэтую вайну. З тэлеэкранаў нам расказваюць пра ўнутраных і знешніх ворагаў, а з вайны робіцца культ. Тых, хто выступаюць супраць вайны, называюць экстрэмістамі і здраднікамі. Як так сталася, што ў Беларусі, дзе цэніцца мір, нават словы «не вайне» сталі злачынствам? Але мы ніколі не былі агрэсарамі. У свеце цяжка знайсці больш міралюбнай нацыі, чым беларусы. Мы умеем жыць дружна з суседзямі і знаходзіць агульную мову. Але таксама мы умеем пастаяць за сябе і за тых, хто ў бядзе. Мы умеем змагацца і умеем перамагаць. Дарагія беларусы, у гэты дзень я хачу пажадаць усім нам міру, беларусам свабоды, а ўкраіне перамогі над агрэсарам. Раніцаю 9 траўня расійскае войска абстраляла Нікаполь Днепрапетроўскай вобласці. Там у выніку абстрэлу загінулі 2 чалавекі, яшчэ 2 параненыя. Пашкоджаныя дзесяткі пабудоваў. Гучна было і ў Сумскай вобласці. За сотні туды скінулі мінімум 28 кіраваных авіяцыйных бомбаў. У расійскім Белгарадзе тым часам у выніку ранішняга абстрэлу пацярпелі 8 чалавек. Губернатар Гладкоў заявіў, што ў горадзе тройчы гучала паветраная трывога. Пасля абстрэлу загарэліся аўтамабілі, былі і наўпроставыя траплянні ў жылыя шматкватэрныя дамы. Чыноўніка вінаваціў у абстрэлах украінскае войска. ЗСУ выбухаў у Белгарадзе пакуль не каментавалі. Выбухі гучалі і ў курортнай Анапе. Аператыўны штаб расійскага рэгіёну паведамляе пра атаку беспілотнікаў. Паводле іх звестак гарэла нафтабаза, пашкоджана некалькі рэзервуараў. Сёння ў дзень ударны дрон атакаваў і прадпрыемства канцэрну «Газпром» у башкірскім горадзе Салават, адлегласць ад якога да мяжы з Украінаю перавышае 1400 кіламетраў. Пашкоджаная адна з прыладаў прадпрыемства. Пра пацярпелых не паведамляецца.
Паліцыя Варшавы затрымала жанчыну, якая збіла беларуску за выкарыстанне расейскай мовы. Затрыманай выставілі абвінавачванне ў зняwaзе і парушэнні целеснай недатыкальнасці хуліганскага характару з прычыны нацыянальнай прыналежнасці. Інцыдэнт адбыўся 30 красавіка. Пацярпелая 22гадовая беларуска шпацыравала з сяброўкаю і размаўляла па-расейску. У нейкі момант да іх падышла пара палякаў, верагодна, на падпітку. Жанчына пачала абражаць беларуску, выкарыстоўваць нецэнзурную лаянку і патрабаваць, каб тая з'ехала ва ўкраіну. Пасля чаго плюнула беларусцы ў твар і пачала біць яе і цягаць за валасы. Нападніцу затрымалі 7 траўня, дзякуючы відэа ў сеціве і з камераў назірання. Ёй пагражае да 3 гадоў турмы. У Менску непадалёк кальцавой дарогі легкавік збіў лася. Як паведамляюць у сталічным ДАІ, ДТЗ адбылося учора ўвечары каля аэрадрому Ліпкі. 40гадовы кіроўца Вольва не пацярпеў. Ягонае аўта атрымала механічныя пашкоджанні. Пра лёс сахатага віноўніка аварыі міліцыянты не распавялі. З месца здарэння ён збег. Другі паўфінал конкурсу песні Еўрабачання пройдзе сёння ў шведскім Мальмё. На сцэну выйдуць прадстаўнікі 16 краінаў. 10 з іх далучацца ў вялікім фінале да пераможцаў першага паўфіналу і 6 краінаў заснавальніц конкурсу – Нямецчыны, Францыі, Іспаніі, Вялікай Брытаніі, Італіі і Швецыі. Такім чынам, 11 траўня прадстаўнікі 26 краінаў пазмагаюцца за галоўны прыз. Сярод сёлетніх фаварытаў у букмекераў Хорват Бэйбі Лазаня, а таксама нумары прадстаўнікоў Швейцарыі, Італіі і Украіны. Беларусь у конкурсе не ўдзельнічае з 2021 года, а дзяржаўная тэлебачанне пазбавілі сяброўства ў еўрапейскім трансляцыйным звязе ды магчымасці паказваць Еўрабачанне. Паглядзець конкурс можна на яго афіцыйным канале ў YouTube. І гэта ўсе навіны ў кароткім выданні. Падрабязней аб развіцці падзеяў, як заўсёды, распавядуць мае калегі ў вечаровым эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Калі вы глядзіце нас у Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.